На працягу многіх гадоў адным з самых непрыемных, а часам і страшных захворванняў быў застаецца грып. І больш дзейснага спосабу засцерагчыся ад яго, чым прышчэпка, яшчэ не прыдумана. У Шклоўскім раёне праграма імунізацыі супраць гэтай хваробы пачнецца з кастрычніка. З надыходам больш прахалоднага надвор'я пачынаецца сезон прастуд, а затым і больш небяспечнага захворвання – гриппу. Опасен грипп в первую очередь своими осложнениями. И в первую очередь это пневмония. Чаще всего они возникают у ослабленных лиц после заболевания или во время заболевания гриппом. И зачастую часто заканчивается смертельным исходом. Заболеваемость на протяжении 2 последних лет не регистрировалась. В текущем году зарегистрировано 11 случаев гриппа в начале года. И необходимо отметить, что 10 человек из заболевших не были привиты. Калі вы жадаеце засцерагчыся ад грыпу, то варта задумацца пра вакцынацыю. Праводзіць яе пачынаючы з сярэдзіны верасня, бо на тое, каб выпрацаваўся імунітэт, арганізму трэба час. Як паказвае практыка, прышчэпка дапамагае арганізму чалавека выпрацаваць не толькі ўстойлівасць да грыпу, але і рэспіраторным інфекцыям у цэлым. У гэтым годзе плануецца прышчапіць 11 053 чалавека, 40% насельніцтва. І жадаючыя ёсць, бо ацаніць вартасці такой меры абароны ад небяспечнай хваробы паспелі ўжо многія. Калі вы также турбуецеся пра сваё здароўе, то самы час абараніць сябе ад грыпу хуткім і правераным спосабам – прышчэпкай.